Сказка на слушна. Каляды, Зюзя і усе. Казка. Аўтар Алена Масла. Вакол ялінкі на лясной паляне завіхаліся звяры і птушкі. Елі развешвалі на лапках гронкі рабіны, зайцы — моркву, а вавёркі абвівалі дрэва гірляндай засушаных грыбоў. Лясныя жыхары дужа чакалі свята, бо пасля калядаў сонца паварочвае на лета. Дзень пачынае даўжэць, і ў лесе робіцца весялей. Толькі звяркі ўзяліся за лапкі, каб зладзіць карагод, як нешта грукнула, стукнула, ды проста па ялінцы. Ледзь утрымаліся на ёй у крацы, а зверы і птушкі кінуліся хто куды. Калі ж нясмела выглянулі са схованак, убачылі на палянцы каржакаватага старога з доўгай сівой барадой і валасамі, з булавой у руках і доўгім кажусе. Але басанож. Дык гэта ж Зюзя! Яму лепш на вочы не пападацца. Зюзіць значыць мёрзнуць, калець ад марозу. Звяры і птушкі кінуліся з палянкі хто куды. Але хіба ад Зюзі схаваешся? З яго з'яўленнем адразу пачаў крапчыць мароз. Узнялася завея. Холад нават праз дыхтоўныя футрачкі і пухнатыя пёркі праймаў. Толькі цікаўнасць была і засцюжу мацнейшая. Лясныя жыхары пазашываліся за дрэвамі і здалёк цікавалі за Зюзем. Ён завіхаўся ля ялінкі і мармытаў: «Даходзіш ты ў мяне, самазванец!» З-пад крыса кажуха стары дастаў пастку і ўладкаваў пад ялінкай, а сам схаваўся ў хмызняк. Дед Мороз, дзедкам ёлачку прынёс. Тьфу ты, прахадзімец! Бурчэў ён. Неўзабаве пастка шчокнула, і пачуўся енк. У пастцы круціўся Дед Мароз, спрабуючы вызваліць нагу, абутую ў цёплы валенак. На ім быў вышыты бліскучымі сняжынкамі убор і прыгожа абкладзеная белай ватай шапка. Торбу пад завязку, набітую падарункамі, Мароз кінуў проста на зямлю. «Ну, і што ты мне зробіш? Цукерак не дасі!» Выскачыў з хмызоў на палянку Зюзя. Ён не хаваў радасці. Разлікі аказаліся правільнымі. Калядная ялінка павінна была як магнітам прыцягнуць да сябе Дзеда Мароза. І вось, спрацавала. «Зюзя, братка, што ты надумаў? Не дурніся, аслабані пастку!» Пачаў прасіцца Мароз. «Успомніў, што мы браты. Можа, яшчэ згадаеш, што я за цябе старэйшы? І што з таго? Як што? Выхоўваць цябе буду. Ты якую работу пастаўлены рабіць? Масты пракладаць праз азёры, рэкі і балоты на карысць людзям». Неахвотна прабубніў Мароз. У гэтую хвіліну ён быў падобным да вучня, які адказвае настаўніку. «А зваць цябе па-сапраўднаму як?» – бушаваў Зюзя. «Ледзяны дзед». «Дзіва дзіўнае, памятаеш?» – з'едліва зазначыў Зюзя. «А кім ты стаў? Нават імя падправіў. Дзедам Марозам запісаўся. Цукеркі па хатах носіш». «Гэта для душы», – запярэчыў Мароз. «У вольны ад асноўной работы час». «Ты падумай, пан мае, вольны час. Даўней разам адну работу рабілі. Ваду марозілі, сцюжу трымалі, снег на зямлю падсыпалі, і тое ледзь упраўляліся. Усе ведалі, ёсць Мароз і ёсць Зюзя. І разам яны сіла. Зімы на зайздрасць былі. Снегу не праехаць, не прайсці, ад холаду кроў у жылах стыла. А цяпер зіма не зіма, а суцэльная макрэча. А што ж вы хацелі? Усю работу Мароз на старэйшага брата спіхнуў, на Зюзю. Ды хоць бы словам дзе згадаў. Зюзя і Мароз сапраўды былі двайнюкамі, роднымі братамі. Зюзя ўсяго на хвілінку раней з'явіўся на свет і, як старэйшы, меў права ўшчуваць брата.
Таму Мароз і слухаў яго пакорна. Зюзя праўду казаў. Гаспадарылі яны даўней разам, але пасля таго, як людзі Марозу новую работу прыдумалі, даручылі дзяцей цешыць на Новы год. Ён у яе ўлёг і на брата Зюзю амаль забыўся. Слаба дапамагаў, нідзе не згадваў пра яго. Некалі было, ды і не пытаўся ніхто. Мароз прысаромлена маўчаў, а Зюзя задаволена паціраў рукі. Вось і канец тваёй службе, сядзі ў пасцы, а дзеткі няхай паплачуць без падарункаў. Мароз раззлаваўся. Няхай сабе Зюзя і старэйшы брат, але ж меру ведаць павінен. Дзеці без падарункаў горш, чым рэкі ды азёры без ледзяных мастоў. Каб Зюзя хоць раз пачуў, як хлопчыкі і дзяўчынкі чытаюць вершы, спяваюць песні ды клічуць Дзеда Мароза, не лютаваў бы. Дзеці, яны ж здольныя самае халоднае сэрца растапіць. А можа, братка Зюзя злуе, што людзі на ролю казачнага чараўніка абралі не яго? Не зайздросць. Тупнуў Мароз вольнай нагой і, дацягнуўшыся да Зюзі посахам, стукнуў яму па ілбе. Вялікі, як дуля, гуз зараз жа ўпрыгожыў Зюзеву галаву. Пачалася сапраўдная бойка. Разлаваны ўшчэнт Зюзя махаў паветры булавой, наскокваў на зняволенага Мароза, а той у юном круціўся і адбіваўся ад яго посахам. Урэшце нават нагу з пасткі выдраў. Праўда, валёнак пашкодзіў. Ад скокаў братоў надвор'е нібы ашалела. Завіруха выла, Мароз страшчаў, дрэвы гнуліся долу. Звяры і птушкі затаіліся ў сваіх схованках і ледзь трывалі холад. У іх ужо і лапкі ледзь краталіся, і крылцы не хацелі махаць. Соміла ж на такую бойку стыхія ўтрапіць. Тым часам у хатцы, якая стаяла на ўскрайку лесу, поўным ходам ішла падрыхтоўка да свята. Гаспадыня збірала на стол святочную вячэру, а на цёплай печы спала яе унучка Арынка. Яна шчаравала, рыхтуючыся да калядаў, і стамілася. Бабуля не будзіла малую, закончвала спраўляцца сама. Укрыла стол сенам, наверх разаслала льняны абрус і на яго пачала ставіць кісель, бліны, квас з грыбамі. Усяго 12 страў, як і належыць на каляды. Калі гаспадыня даставала з печы куццю, і пачалася бойка Зюзі з Марозам. Хату ажно калаціла. Устрывожаная гаспадыня бегала ад вакна да вакна, паглядаючы на двор. Але за куламесай нічога не было відаць. Што за трасца? Прыгаворвала яна. Як дзеці да мяне дабяруцца? Штохвіліны рабілася страшней не толькі на дварэ, але і ў хаце. Выдавала, яна вось-вось разваліцца. На памяці гаспадыні такой непагодзе ніколі не было. Як ратавацца? І раптам згадалася, як у пару яе маленства рабіла бабуля. Гаспадыня наклала куці ў вялікую місу. Вынесла на ганак і гучна крыкнула. «Мароз, Мароз, хадзі куцю есці!» Пасля гэтага яна пакінула місу з куцёй на дварэ, а сама шмыгнула ў хату. Завіруха нібыта пацішэла. Ці ёй падалося? Сапраўды, пацішэла. Даўно ўжо ніхто не запрашаў да сталу братоў. Людзі забыліся на завядзёнку, якой даўней улагоджвалі грозныя стыхіі. Яны імгненна прыпынілі бойку. І вецер паціх, Мароз паслабеў. Звяркі і птушкі аджылі ад здранцвення і кінуліся ў рассыпную. А ну іх, гэтых Зюзю з Марозам! Вецер прынёс водар куці, і суровыя браты адчулі, як згаладаліся. «Слухай, братка, мо падмацуемся?» – прапанаваў Мароз. «Эгэ, варта было б, а то булаву цягаць цяжка». Ахвотна пагадзіўся Зюзя. Хутка яны, седзячы на ганку, апляталі куцю. Адпачыла і прачнулася Арынка. Яна падышла да вакна ў марозных узорах, хукнула на яго і зрабілася акенца, праз якое малая зірнула на двор. У яе ажно дыханне перахапіла.
Дед Мороз, бабуля, Дед Мороз!» Як была неапранутая, дзяўчынка кінулася на двор і абшчапіла рукамі Зюзю. Ён бліжэй да яе стаяў. «Дзядуля Мороз, ты сапраўдны, я ведала!» Зюзя і Мароз, заспетая з нячэўку, застылі. Але следам за рынкай выскачыла гаспадыня з чапялой у руках. Яна падумала, што гэта раней пары ў яе хату завіталі калядоўшчыкі, і прыкрыкнула на ўсіх: «Жыва ў хату, застудзіце мне дзіця!» Спрачацца не выпадала, бо гаспадыня выглядала дужа грозна. Нават люты Зюзя спужаўся. У хату ўвайшлі, а там печ нацеплена так, што хоць ты кажухі скідай. «Унучачкі, але ж мы ненадоўга», — знайшоўся Дзед Мароз. «Далей бегчы трэба. Вось табе Арынка, лялька, а вось канструктар, усё як хацела. Бывайце здаровы, да наступнага года». Гаспадыня прасіла за стол, але браты куляй выскачылі вонкі. Арынка толкам і разгледзець іх не паспела, а адразу занялася прынесенымі падарункамі. Гаспадыня ж кінулася завіхацца далей. Дзеці вось-вось меліся пад'ехаць, а незробленых спраў было не з мірона. Зюзя і Мароз, палагаднелыя пасля смачнай куці, моўчкі брылі па лесе. Зюзя выглядаў задуменным і не такім суровым, як заўжды. Яго хрэлі абдоймы малой Арынкі. І нават льдзінка, якая была ў старога на месцы сэрца, нібы пачынала растайваць. «Слухай, браце», — урэшце сказаў ён Марозу і збянтэжана пачухаў патыліцу. «Можа, і дарэмна я разышоўся. Паднапру з холадам і сам пастараюся ўправіцца, пакуль ты падарункі насіць будзеш. Не можна, каб дзеці без іх аставаліся. Толькі ты гэта хоць успамінай пра мяне, няхай ведаюць. Ёсць Мароз, а ёсць Зюзя». Браты на знак згоды паціснулі адзін аднаму рукі і рушылі кожны па сваіх справах. Казкі на слушна.